генерал и отчаянный вояр, прихильник идеев осветництва и французской революции, инженер и поэт. У веры трагичных подей, коли гинула Речь Посполитая, он был одним из тех патриотов, кто имкнулся, не шкадуючи нават уласного життя, оборонить свою родиму. Якуб Ясінскі належаў да гэтак званых віленскіх якабінцаў, прыхільнікаў ідэю французскай рэвалюцыі, якія выступалі за рэспубліканскі лад, за роўнасць станаў і адмену прыгону. Шляхціч Якуб Ясінскі з Познанщини, азы вайсковай навукі спостігаў у знакамітым варшавскім кадэцкім корпусе. Там жа, дзе раней праходзіў навучанне Тадэуш Касцюшка. Як і Касцюшка, Якуб Ясінскі пранікся ідэямі французскіх асветнікаў. Падчас вайны з расійскай імперіяй Ясінскі, ўжо палкоўнік інжынерыі, спачатку вызначыўся ў бітве пад Мірам, а потым працаваў над умацаваннямі Нясвіжа і Берасця. Нясвіж быў здадзены без барацьбы, а вось Берасце ворагам так і не ўдалося захапіць. За ўдзел у перамозе пад Берасцем Ясінскі быў узнагароджаны залатым крыжом «Віртуці Мілітарі» – найвышэйшай тагачаснай ваеннай узнагародай Рэчы Паспалітай. Аднак вынік усёй кампаніі быў ужо прадвызначаны. Кароль Станіслаў Аўгуст загадаў абаронцам айчыны скласці зброю. Пасля зняважлівага гарадзенскага сойма Якуб Ясінскі, як многія з патрыётаў, пачаў рыхтавацца да паўстання. Рэвалюцыянер па палітычных поглядах, ён марыў скасаваць прыгоннае права і аднавіць Рэч Паспалітую ў сваіх ранейшых межах. Яскравая фігура, бліскучы афіцэр, чалавек дэмакратычных поглядаў, які жыў так, як дэклараваў. Гэта рэдкасць ва ўсе часы. Звычайна дэкларуюць адно, а ў рэальным жыцці бывае другое. Ясінскі ж быў такі. Сёння мы ведаем, што ён нашмат апярэдзіў свой час. Што азначала рэалізацыя яго лозунгу «Волю і зямлю сялянам». Ды калі б рэальна гэтыя сяляне атрымалі ад паўстанцаў зямлю, мільёны сялянаў, яны разграмілі б любога захопніка, як сёння кажуць, парвалі б любога акупанта. Гэта азначала перамогу. На жаль, гэта рэалізаваць да канца не ўдалося. Якуб Ясінскі адчоліў вызвольнае антырасейскае паўстанне на землях Вялікага княства Літоўскага. У ноч з 22 на 23 красавіка 1794 года паўстанцы хутка разброілі варожы гарнізон, а на наступны дзень на рынкавым пляцы быў абвешчаны акт паўстання літоўскага народу. Менавіта з ініцыятывы Ясінскага адбылася публічная страта гетмана Касакоўскага, што не так даўно добра пашчыраваў на карысць расейцаў. Здраднік быў павешаны на ратушнай плошчы. Ясінскага не любілі багаценькія паплечнікі. За што не любілі? Таму што ён караў за здраду радзіме. Гэта арыстакраты, якія ўдзельнічалі паўстанні, ведалі, калі параза, то папросім ласкі імператрыцы, яна даруе, таму што хоча захаваць уплывы ў краіне, хоча мець апору. А Ясінскі павесіў гетмана Касакоўскага на вулічным ліхтары за здраду айчыны. Здрада была, рэальная, але шмат хто жахнуўся. Аказваецца, можна быць за гэта пакараным. За такую прынцыповасць і пэўны радыкалізм асоба Ясінскага была непапулярна сярод іншых кіраўнікоў паўстання. Пад націскам кансерватараў Тадэуш Касцюшка адхіляе Ясінскага ад камандавання войскам. Зрэшты, такая сітуацыя ніяк не паўплывала на патрыятызм генерала і жаданне абараняць радзіму. 7 траўня корпус Ясінскага разбівае ворага пад Палянамі,
на некий час продухоливши погрозу занять Цивильни. Але 26 червеня под Солами у одной из самых кровопролитных за все повстанье битвов войско Ясинского вымушено отступить. После той битвы Тадеуш Костюшка особисто уручая Якубу Ясинскому перстенок с надписом «Родима своему оборонцу». А тем часом удача отворачивается от повстанцев. Российский генерал Суворов разбивая оборонцев айчины спочатку при Крупчицах, а потом под Берестем. И нареште 10 кастрычника у битве под Матеевицами был разбитый корпус Тадеуша Костюшки, а сам он потрапил у полон. Шансов выратовать повстанне амаль не засталося. 20 кастрычника Якуб Ясинский прибывая у Варшаву и просит дозволу удельничать у обороне Прадместья, что называлася Прага, и мусила дать отпор оккупантам. Хоть мало кто верил у поспех, патриоты не стали сдавать город Суворову без бою. За это российский генерал позднее, коли оборона Праги будет зломленная, ущинить у Варшаве соправдную кривавую расправу. Карники учинили у Пражском предместе Варшавы жудасную резню, якую польский историк Мастицкий описывая наступными словами. Расейцы не шкадавали никого. У матерок отбирали от грудей немаулятков, каб не выросли, не отпомстили. Монашек, что были в кляштере Бернардинок, сгвалтили и зарезали. С домов вытягивали для пьяной утехи несчастных кабету, гвалтили и забивали. Пляцы были засланы трупами. Разом с людскими телами урвастились трупы коней, собак, котов, бо разъюшенные выглядом криви российские солдаты не выпускали живыми навод живёлов. А было знищено практически все насельничество Пражского предместья. 25 тысяч жыхароў и оборонцев. А Якуб Ясинский, патриот и оборонца своей шматпакутной айчины, як и многие иншие, загине при обороне города. Загине, обороняючи одыход повстанцев до моста, який излучал Прадместье и сам город. И он уже не побачит ни расправы над безоборонной Варшавой, ни над отчиной, якую он бронил, и за свободу якой отдал життё. А Ясинский загинул, як жил без заганы в обороне столицы, полечил за лепшую смерть, чем ганьбу и здраду родиме, здраду своему гонору. Позднее у нас так само з'явився таки человек, таки лидер, який так само жил так, як декларовал. Его звали Костусь Калиновский.